Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашукі. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і абмяркоўваем мы гэта ў нашым штотыднёвым эфіры з палітычным аглядальнікам, гісторыкам Александром Фрыдманам. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, ну, безумоўна, зараз асноўная как бы інфармацыя сыходзіць з той повесткі навінавай, якая датычная будучых перамоваў у Стамбуле паміж Украінай і Расіяй. Што там будзе, як там будзе, хто паедзе, і мы безумоўна найперш да гэтага будзем звяртацца, але хацелася б на пачатку, ну, найперш коротко звярнуць увагу ўсіх наших слухачоў і гледачоў на неабходнасць подпісацца на телеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Хто хоча чытаць навіны сусветныя, палітычныя і не толькі, але пададзеныя з добрым гумарам і іроніяй, то, калі ласка, вам на телеграм-канал Александра Фрыдмана. Адкуль у яго столькі вось іроніі, вось гэта уменне, конечно, яно прыроднае. З задавальненнем читаю і вам раю. Ну і не забывайте про YouTube канал Еврорада, ставьте свои подобайки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Ну что ж, давайте ведаеце, з чаго пачнем, спадар Александр, с учорашняй прэс-канферэнцыі Зянковіча, дзе ён сярод іншага заявіў, што насамта рэч ён перакананы ў тым, што у асяродку вайскоўцаў, ну, на самой справе не толькі там нешта там думалася, але і рыхтавалася нейкі вайсковы пераварот, магчыма, нават там замах на Лукашенку, і ў якасці доказаў сваіх словаў ён нагадвае, дакладней расказвае пра асуджаных вайскоўцаў па артыкуле здрада радзімы, там на вельмі вялікія тэрміны, і маўляў, што ну не проста ж так вось іх на такія тэрміны і по такім артыкуле засудзілі. Увогуле, якія у вас уражанні ад усёй гэтай сітуацыі з Зянковічем і канкрэтна наконт гэтай вось гісторыі ці версіі гістарычнай, якую ён нам падае? Я пачаў бы з кантэкста. Ён насамрэч цікавы ў тым, што Зянковіч увогуле так свабодна гаворыць. У мяне, шчыра кажучы, калі гэта ішлі ўсе гэтыя перамовы, гэта ж бывае, калі то ўсё ж таки адбываюцца такія перамовы, ідзе вызваленне, ідуць там пэўныя умовы. І мне падавалася па шчырасці, што адной з умоваў вызвалення Зянковіча было менавіта тое, што ён вяртаецца ў Злучаныя Штаты, і там усё будзе ціха і спакойна, не будзе ніякіх публічных заяваў, не будзе там нейкіх дадатковых падрабязнасцей. Так было ў шэрагу выпадкаў насамрэч такіх адменаў. Як мы бачым, тут усе падзеі развіваюцца зусім іншым чынам. Відавочна, ніякіх дамоў на гэты конт не было. І мне ўсё больш і больш падабаецца версія пра тое, што Зянковіча вызвалілі сапраўды праз амерыканскі ціск, і не тое, што там была там нейкая дамоўленасць. Бо калі была б сапраўды там нейкая дамоўленасць, думаю, лукашэнкаўскі бок паспрабаваў бы прынамсі паклапаціцца пра тое, каб вось гэтыя ўсе дыскусіі і разважанні наконт ваенных пераваротаў, змоваў і ўсяго астатняга магчымага, каб яны не выходзілі ў публічную прастору. Ну, гэтага не адбылося. Магчыма, сапраўды быў гэты амерыканскі ціск. Што тычыцца ўсіх гэтых разважанняў, канешне, іх трэба ацэньваць вельмі асцярожна. У нас няма нейкай дадатковай інфармацыі, но тыя факты, якія прывёў Зянковіч, выглядае так, што яны адпавядаюць сапраўды рэчаіснасці. Былі гэтыя працэсы, былі людзі, якія асуджаны. Ну, пытанне ў тым, а што яны планавалі насамрэч, на якім гэта ўзроўні было. Калі паглядзець там тую ж справу Зянковіча, Федут і Костусева, дык гэта ж хутчэй такія тэарэтычныя абмеркаванні, як яны галоўным чынам там сустракаліся праз Zoom, і ішло абмеркаванне, як, што мы можам зрабіць. Так бы мовіць, такія гульні тактычныя вяліся, мазгавыя штурмы, можна назваць гэта так. Адна справа, калі ідуць такія разважанні, калі, напрыклад, збіраюцца там афіцэры і пачынаюць разважаць на гэты конт, а што можа быць, калі знікне Лукашенко, што можа быць пасля Лукашенко. А іншая справа, канешне, калі яны падыходзяць уже, калі ідзе справа да канкрэтыкі.
Ведаючы рэжым Лукашэнкі, там бы толькі размоваў хапіла б для таго, каб асудзіць людзей на вельмі працяглы тэрмін. Так што я пакуль бы вельмі асцярожны наконт такіх разважанняў, што там нешта сапраўды адбывалася, нейкія сур'ёзныя спробы былі, але з другога боку Зянковіч валодае зусім, у яго зусім іншы ўзровень інфармацыі, у яго была крымінальная справа, у яго былі допыты і іншае, ну, напэўна, ёсць і нейкая інфармацыя, якая дае яму падставы рабіць такія заявы. Но тут яшчэ трэба адзначыць яшчэ адзін вельмі важны момант, які тычыцца Зянковіча, які таксама трэба ўлічваць. Гэта чалавек, які, ну, відавочна імкнецца зноў працягнуць сваю палітычную кар'еру, звярнуць на сябе ўвагу, гэта першае, а другое гэта пытанне рэпутацыі. Ён жа сам прызнае, гэта бачылі, ён удзельнічаў у рознага кшталту прапагандысцкіх праектаў. І я зараз ён зацікаўлены ў тым, каб палепшыць свой імідж. І таму вось гэта ягоная актыўнасць, якая зараз назіраецца, яе таксама трэба разглядаць у гэтым кантэксце. Дарэчы, цікава вот просто ваше меркаванне такого сторонняга, як кажуць, аналітыка і гледача. Адразу фактычна з першага свайго інтэрв'ю яшчэ вось да гэтай прэс-канферэнцыі асноўная тэза, з якой выйшаў Зянковіч, ну, датычна беларускага грамадства, дэмакратычных сілаў, супраціву, там, ці можна называць як хочаш, але што, маўляў, давайте ўсе аб'ядноўвацца. Что гэта такое, давайте аб'ядноўвацца. Не один раз мы чулі про гэтае аб'яднанне, але что как бы дзіўна, можа і не дзіўна, скажем, той же самый Зянон Станіславович кажа, что ну якое аб'яднанне, хто з кім будзе аб'ядноўвацца, гэта немагчыма. Что, вот як вы лічыце, ці ёсць будучыня у таких заклікаў, і чаму першае, вот з чым выйшаў Зянковіч, можа быць вот менавіта гэта вот скіраванасць? Ну, я па шчырасці зараз такога патэнцыялу для гэтых заклікаў, для поспехаў гэтых заклікаў не бачу. Зараз не такая палітычная сітуацыя. Лукашенко трывала знаходзіцца ва ўладзе, сур'ёзных перашкодаў з боку дэмакратычных сіл, розных праблем яго там няма, ён кантралюе сітуацыю. Выклікі, якія яго чакаюць, гэта выклік з усхода, і магчыма пры пэўных умовах таксама выклік захаду, але гэта выклікі знешнепалітычныя. Тут у дэмакратычных сілаў зараз няма нейкіх магчымасцяў, каб сапсаваць яму настрой і стаць пагрозай для ўлады. А тое, што калі ты знаходзішся ў палітычнай эміграцыі, калі ты не маеш рэальных шансаў уплываць на сітуацыю ў Беларусі, калі роля твоя вельмі пасіўная, то ў такіх умовах, канешне, пачынаецца нейкае змаганне паміж сабой. Гэта абсалютна лагічна. Калі не можам перамагчы нашага галоўнага суперніка, ну дык давайте паспрабуем весці барацьбу паміж сабой і высветліць, хто наймацнейшы. І праз гэта праходзілі зусім розныя палітычныя рухі ў эміграцыі у розных краінах. Так што гэтыя заявы Зянковіча, ну яны абсалютна лагічныя. Можна ж фармуляваць гэта так: у нас агульная справа, мы павінны быць разам, давайте аб'яднаемся. Гучыць гэта ўсё прыгожа, але асабліва рэалістычна не выглядае. Не выглядае таму, што нейкай зацікаўленасці ў аб'яднанні і жаданне яно не прысутнічае. Сітуацыя можа змяніцца, калі раптам крэсла пад Лукашэнкам пачне хістацца з розных прычынаў. Ну дык у такіх умовах можа быць, што і беларускія дэмакратычныя сілы, я б так нават сказаў, не столькі дэмакратычныя сілы, можа мае сэнс выкарыстоўваць тэрмін не столькі дэмакратычныя сілы, колькі праціўнікі Лукашэнкі. У гэты момант, канешне, можа быць пэўнае аб'яднанне, але пакуль да гэтага далёка. Тое, што мы назіраем апошнім часам, гэта толькі ўзмацненне канфліктаў і ўзмацненне супярэчнасцяў, і гэта пры тым, што відавочна большую частку людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі, гэтыя працэсы і канфлікты наўпрост не цікавяць.
Я хотел бы вернуться до пачатку нашей размовы, дакладней до ваших слов про тое, что по вашему меркаванню, ну и сыходзячы з таго, як сябе паводзіць Дзянкович, яго вызваленне стало не вынікам гандлю паміж Мінскам і Вашынгтонам, а вынікам ціску Вашынгтона на Мінск. Ціск будзе працягвацца, ці чакаць, што вы па выніку гэтага ціска выйдуць і іншыя палітвязні на волю, як мінімум тыя, якія хай сабе і не маюць пашпарта амерыканскага ў кішэні, але як мінімум ну мелі дачыненне там или супрацоўнічалі з амерыканскімі дзяржкарпорацыямі. Ну, тут я хотел бы ізноў жа падкрэсліць, нейкія высновы можна рабіць на падставе інфармацыі, якая ёсць. Та інфармацыя, якая ёсць у публічных крыніцах на дадзены момант, гэта яна не сведчыць пра тое, што беларускі бок нешта атрымаў, што лукашэнкаўскі бок нешта атрымаў. Мы тут не бачылі ніякіх санкцыйных паслабленняў, мы не бачылі ніякіх крокаў дыпламатычным накірунку з боку амерыканскай адміністрацыі, і мы бачым Зянковіча, які вельмі актыўна паводзіць сябе, і прычым тое, што ён агучвае, ну гэта відавочна не тое, што хацелі б пачуць беларускія ўлады. Яны відавочна хацелі бы, каб там увогуле нічога не было. Так што на гэтай паставе можна зрабіць сапраўды пакуль на дадзены момант выснову, што там нейкіх сур'ёзных дамоўленасцяў не было, што там не была заключена, так бы мовіць, кажучы мовай Трампа, сделка. Ну і зноў жа могуць з'явіцца новыя дадзеныя, магчыма, амерыканцы нешта паабяцалі, праз пэўны час гэта будзе выканана, але пакуль гэта ўсё абсалютныя спекуляцыі. Што тычыцца тых людзей, якія ў нейкім сэнсе працавалі на установы, звязаныя са злучанымі штатамі, вы ж маеце на ўвазе перш за ўсё супрацоўнікаў, былых супрацоўнікаў радыё Свабода, грамадзянаў Беларусі, то тут бы тут у мяне, шчыра кажучы, вялікага аптымізма няма. Што паказвае адміністрацыя Трампа? Вось калі ўзяць усе гэтыя крокі, якія Трамп рабіў, яго адміністрацыя рабіла па вызваленні, ім заўсёды было важна падкрэсліць, што гэта грамадзяне Злучаных Штатаў. Так бы мовіць, гаворачы зараз мовай Пуціна, Злучаныя Штаты сваіх сапраўды не кідаюць, і ў адрозненне ад Расіі сапраўды не кідаюць і змагаюцца за вызваленне сваіх грамадзянаў, і гэта іх атрымліваецца. Прычым атрымліваецца нават у вельмі цяжкіх кейсах, бо кейс Зянковіча, ён для амерыканцаў быў нялёгкіх. Першае, тыя артыкулы, якія крымінальныя артыкулы, якія супраць яго былі вылучаны. Уся гэтая прапагандысцкая кампанія вакол Зянковіча, і таксама той факт, што ён з'яўляецца адначасова грамадзянінам Злучаных Штатаў і грамадзянінам Беларусі. То бок для беларускіх уладаў ягонае амерыканскае грамадзянства, яно другаснае. І таму выглядае гэта ўсё вельмі дзіўна па-ранейшаму, што ў прадзяржаўных публікацыях падкрэсліваецца менавіта ягонае амерыканскае грамадзянства. Усё вызвалілі амерыканца дзеля амерыканцаў. Ну гэта ўвогуле недарэчна, бо з беларускага пункта гледжання, з пункту гледжання беларускай дзяржавы, Юрый Зянковіч быў і застаецца грамадзянінам Беларусі. Яго ж ніхто афіцыйна не пазбавіўся ён гэтага грамадзянства. Пра гэта ж нічога не вядома. Дык вось, адміністрацыя Трампа пакуль не прадэманстравала у іншых выпадках нейкую гатоўнасць змагацца за людзей, якія хаця б ускосна звязаныя са Злучанымі Штатамі. Так што уявіць сябе, што яны там нешта зробяць, ды яшчэ і ў дачыненні да былых супрацоўнікаў радыё Свабода, мы ж ведаем, якое стаўленне у гэтай амерыканскай адміністрацыі да радыё Свабода. Так што тут я, шчыра кажучы, асабліва на амерыканцаў не спадзяваўся, і тут, мне падаецца, кейс Зянковіча хутчэй такі выключны. Але гэта не азначае, што палітычная канфігурацыя не зменіцца. Зараз можа прыйсці справа да вельмі сур'ёзных зменаў, звязаных з перамовамі паміж Расіяй і Украінай, паміж роллю Злучаных Штатаў у Еўропе, паміж адносінамі Еўропы і Расіі, адпаведна Еўропы і Беларусі. Так што я б не выключаў, што могуць адбыцца такія змены, пры якіх Лукашенка прынамсі узніме
узніме гэтае пытанне. Так што але на амерыканцаў бы ізноў жа я у гэтым кантэксце б не разлічваў. Ну і першым мы перайдзем да вось узнятай вами тэмаў будучых перамоваў 15 траўня у Стамбуле і магчымай іх канфігурацыі і ўзроўню. Я хацеў бы яшчэ на сітуацыі у беларускіх дымсілах звярнуць вашу увагу. Ну дакладней пацікавіцца вашим меркаваннем. Учора кіберпартызаны агучылі свае высновы, вынікі, звесткі, якія яны атрымалі пасля того, як атрымалі доступ да фонда, якім кіравала спікерка Координацыйнай рады Анжеліка Мельнікова. Стала вядома, што з рахункаў гэтага фонду зніклі, былі пераведзеныя на яе асабісты рахунак, ну прыблізна 150 тысяч долларов. Ну тут, конечно, можна працягваць нейкія там спробы рабіць, асэнсаваць, што гэта было і з якой мэтай, але тут некалькі момантаў. Вот на ваш погляд, як гэта па выніку адаб'ецца на ўсіх дэмсілах, і ці ёсць розгалас ўсёй гэтай сітуацыі у замежных СМІ? Я б сказаў так, гэта не першы скандал, хутчэй за ўсё не апошні. Ну я думаю, што тыя, хто выдаткоўваюць грошы дэмакратычным сілам, а менавіта еўрапейскія інстытуцыі, як я разумею, я баюся памыліцца, но наколькі я зразумеў, усё ж таки паходжанне гэтых грошаў для Координацыйнай рады асабліва, яна ўсё ж таки еўрапейская. Думаю, што яны ў будучым, праводзячы аўдыт усяго, што адбылося, яны будуць рабіць для сябе высновы, каму і як можна даваць грошы. Тут жа пытанне не ў тым, што такое можа адбыцца. Такое можа адбыцца, гэта чалавечы фактор, гэта розныя абсалютна людзі бываюць. Карупцыя таксама вядомы феномен. Супрацоўніцтва магчымае ці немагчымае Мельнікавай з беларускімі спецслужбамі, тое, калі іх зыходзіць нават з гэтай версіі, тое, што яны працуюць на разлажэнне дэмакратычных сілаў, у гэтым таксама нічога новага прынцыпова няма. Праблема для дэмакратычных сілаў заключаецца не ў тым, што вось такія людзі могуць быць сярод актывістаў. У гэтым якраз такі нічога надзвычайнага няма. А тое, што гэта прапусцілі, тое, што гэта дапусцілі, што гэта насамрэч адбылося, то бок гэта такога кшталту, я б сказаў бы, менеджерская праблема. І канешне, гэта рэпутацыі, ну для рэпутацыі гэта вельмі дрэнная рэч. Так што я думаю, што дэмакратычным сілам і кіраўніцтву дэмакратычных сілаў прыйдзецца пачуць у адпаведных еўрапейскіх структурах шмат непрыемных словаў. Ну гэта так бы мовіць, але там прынцыпова, што каля пасля гэтага выпадку сказалі, ну ўсё, мы не жадаем з вами мець ніякіх справ, усё скончана. Ну не, канешне, гэта не будзе, але такі гэта з працоўнага пункту гледжання вельмі непрыемны момант. Што тычыцца ўсёй гэтай гісторыі вакол Мельнікавай, у мяне няма такога адчування, што яна выклікала такую асаблівую увагу. Калі гэта ўсё толькі пачалося, да, сапраўды ў шэрагу еўрапейскіх выданняў, амерыканскіх выданняў выходзілі пра гэта публікацыі, але яны там ці пытанне, якое задавалася ў гэтым кантэксце, яна звычайна ішло ў том, гэта аперацыя беларускіх спецслужбаў, гэта яны выкралі яе, нешта там такое адбылося, і тады гэта зусім іншая гісторыя, альбо мы маем справу з грошамі і з карупцыйнымі структурамі. Калі гэта пытанне грошаў, выключна пытанне грошаў, ну, з пункту гледжання, я думаю, еўрапейскіх выданняў і амерыканскіх выданняў, гэта не тая сума, якая тут можа асабліва зацікавіць. Таму так, раз-пораз там розныя публікацыі з'яўляюцца, але я б не сказаў, у мяне няма такога адчування, што гэта тэма, якая сур'ёзна прысутнічае нават у паведамленнях пра Беларусь. Калі там параўнаць у прыватнасці з выказваннямі Лукашэнкі, што там Лукашенко выказваўся ў Маскве на парадзе, ну, канешне, гэта выклікае у
еўрапейскай, амерыканскай прэсы куды большую цікавасць. Дарэчы, не звязана не столькі з Лукашэнкам, а з тым, што Лукашенко ўспрымаецца як такі прэс-сакратар Крымля. Тое, што не кажа Пяскоў, тое кажа Лукашенко, прычым так больш сакавіта нават, чым Пяскоў. Добра, давайте звернемся ўсё ж таки да гэтай вось тэмы, якая найбольш абмяркоўваецца ва ўсіх сродках масавай інфармацыі і не только. Гэта датычна перамоваў, прызначаных на 15 траўня ў Стамбуле паміж Расіяй і Украінай. Ну, гэта, я так разумею, стала такой, ну, некаторыя сцвярджаюць, спантаннай рэакцыяй, адказам Пуціна на тыя заявы, якія прагучалі ультыматума, дакладней, які у Киеве быў агучаны Макронам, Стармерам, Мерцам, ну, з патрабаванні у дачыненні да Расіі аб спыненні тэрміновым агню. І на ваш погляд, усё ж такі, наколькі спантанна гэта была прапанова Пуціна, і ці адпаведна, то есть адрэагаваў Зеленскі, прапанаваўшы сустрэчу там з Пуціным у Стамбуле. І ці прыедзе Пуцін, як лічыце? Ну, давайте пачнем тады са спантаннасці, там сапраўды шмат цікавых пытанняў. Тут я магу спасылацца, ну, зноў жа, мне з самага пачатку падалося, што гэта досыць спантанная рэакцыя, і таго ж пункта гледжання прытрымліваюцца і замежныя журналісты, якія былі правялі гэтую суботу ў Крамлі, у іх куды ж больш інфармацыі і ўласныя назіранні. Там, дарэчы, у суботу, відаць, у Крамлі быў досыць цікавы дзень, бо Пуцін імкнуўся прадэманстраваць тое, што няма нейкай міжнароднай изоляцыі, што там вельмі шмат гасцей да яго прыехалі, што ён з усімі сустракаецца і што вось ён такі адкрыты. Таму нават для амерыканскіх і брытанскіх журналістаў, якія прысутнічалі у Крамлі ў гэты дзень, той жа Стыв Розенберг ад BBC альбо Фред Пляйткен ад CNN, для іх гэта, напэўна, стала такой пэўнай новай справай, бо яны прызвычаіліся ў расійскім кантэксце зусім да іншых адносінаў да замежных медыа. Той же Пляйткін паведамляе, што ён там правёў амаль усю суботу ў Крамлі і мог нават досыць свабодна там рухацца і размаўляць з рознымі расійскімі чыноўнікамі. Пяскоў выходзіў да іх, да тых жа замежных корэспандэнтаў. І гэта іх вельмі здзівіла. І для іх уражанне было ў тым, што ў Маскве гэтага не чакалі. То бок, зразумела, што яны дагадваліся і, напэўна, дакладна ведалі, што Мерц і астатнія накіруюцца ў Кіев. Тут сенсацыі ніякай быць не магло, паколькі ўсе гэтыя візіты, пра гэтыя ўсе візіты паведамляюцца, каб там расійская ракета раптам не патрапіла ў цягнік, у которым, напрыклад, рухаецца французскі прэзідэнт альбо федэральны канцлер Германії. То бок у іх яны гэта заўсёды пра гэтыя візіты расійскі бок ён дакладна ведае. Нечаканасцю быў гэты ультыматыўны тон, першае, і другое, рэакцыя Трампа, як яна была прадэманстравана. Гэта ж, дарэчы, еўрапейцы падкрэслівалі, што Трамп з імі пагадзіўся, Трамп на іх баку. І тут у такіх умовах, калі ідзе ультыматум першае, а тут яшчэ ідзе і заява, што амерыканцы на баку еўрапейцаў, і амерыканцы гэтую заяву не абвяргаюць, галоўнае, ну, у гэтай сітуацыі трэба было нешта рабіць. Вось яны і вырашылі, напэўна, прапанаваць еўрапейцам, перш за ўсё еўрапейцам, амерыканцам такі варыянт. Мы на ваш ультыматум, зразумела, не пагаджацца не будзем, але вось перамовы мы гатовыя. І мы гатовыя правесці гэтыя перамовы. Ён жа не казаў, што там перамовы будуць у аўторак, альбо перамовы будуць у панядзелак адразу. Бо нават такія экспрэс-перамовы пры жаданні можа падрыхтаваць. Не, ён жадаў пацягнуць час, што я не на перамір'е не згодны, таму перамір'я з панядзелка не будзе, альбо з нядзелі, як вы тут чакалі, але для перамоваў я гатовы. Як мне падаецца, у Пуціна быў досыць просты план, ён накіруе на гэтыя перамовы ў Стамбул,
Дмітриева альбо там сваіх дыпламатаў Ушакова, Лаўрова, і будзе ўсё як заўсёды. Ну як Ушакоў фактычна сказаў, што яны збіраюцца, і напэўна яны будуць спрабаваць гэта рабіць сапраўды ў чацвер. Першае, яны выцягнуць гэтыя стамбульскія дамоўленасці 22 года і будзе дададзена сённяшняе тэрытарыяльнае пытанне. Вось як тыя тэрыторыі, якія сёння кантралюе Расія, і тыя тэрыторыі, якія яны яшчэ не кантралююць, а якія жадаюць атрымаць там тую ж усю Херсонскую вобласць. Ну, вядомая гісторыя. І сапраўды падавалася спачатку, што ў іх усё атрымліваецца, бо там усю нядзелю абмяркоўваліся гэтыя расійская гісторыя. Там быў той жа Трамп, які казаў, што гэта вельмі добра і Украіна павінна ехаць на гэтыя перамовы. Ну, таксама вядома, да? А вось у панядзелак усё трошки змянілася. Ну, яшчэ, дарэчы, у нядзелю змянілася, калі Зеленскі высунуў сваё патрабаванне і сваю прапанову. Но самае цікавае адбылося, што гэтую прапанову падтрымалі. І падтрымалі еўрапейцы, гэта было чакана. А больш цікава, што гэта фактычна падтрымаў Трамп. І вось еўрапейцы, гэта Пуціну, я думаю, што ўсё роўна, што яны там патрабуюць, не патрабуюць. А вось Трампам, калі Трамп тут кажа, што ён гатовы паехаць туды, і можна будзе размаўляць там у Стамбуле, то адмовіць Трампу гэта справа больш цяжкая. Ну вось яны і маўчаць, яны не ведаюць, што ім зрабіць. Зараз яны чакаюць, што можа будуць яшчэ там нейкія падзеі, якія дазволяць знайсці нейкае выйсце з гэтай сітуацыі, каб больш там без праблемаў можна было не ехаць. Я не лічу, што вось тое, што Пуцін туды накіруецца, гэта асабліва верагодна, але вось на 100% сказаць гэтага не будзе, на 100%, што не будзе Пуціна там, што ён не паедзе, я ў гэтым таксама не ўпэўнены. Сітуацыя можа змяніцца, амерыканскі ціск можа ўзмацніцца, і ў такой сітуацыі магчыма і паедзе Пуцін. Але гэтая паездка, калі ён сапраўды на яе рашыцца, яна будзе вельмі рызыкоўная, бо гаворачы мовай Трампа, сапраўдных казароў на руках у Расійскай Федэрацыі ў дадзены момант асабліва няма. Вот, дарэчы, давайте яшчэ больш падрабязна про Трампа. Ўсё ж таки, наколькі верагодна, што ён тут прыедзе, і ці не прыезд яго, хаця б заява пра прыезд, ці прапанова прыезда і сустрэчы можа быць аргументам для Пуціна? Я думаю, што сапраўды, калі Трамп ўжо заяўляе пра магчымы прыезд, а гэта робіцца на такім, пакуль дыпламатычна, не пакуль гэта ў адкрытай прасторы. Там жа, напэўна, ідуць нейкія перамовы, нейкія паведамленні з амерыканскага боку. Калі амерыканцы давядуць да Расіі, што Трамп чакае, і што гэта вырашальны момант, што ад таго, ці паедзе Пуцін, ці будзе гэтая сустрэча, ад гэтага залежаць далейшыя перспектывы амерыканска-расійскіх стасункаў, дык асаблівых магчымасцей у Пуціна не застанецца. Стратэгія ж Пуціна, яна выглядае прыкладна так. Вось зараз, калі амерыканцы кажуць пра тое, што яны выйдуць з перамоваў, і іншыя, як Віткаў падкрэсліў, што гэта будзе дрэнна для Расіі, гэта пытанне адкрытае. Што значыць дрэнна для Расіі? Калі мы сябе ўявім такую сітуацыю, што амерыканцы выходзяць з гэтых перамоваў, амерыканцы ў перамовах больш не ўдзельнічаюць, але адначасова адпасылаюць Расіі месседж. Вось на гэтым накірунку, на украінскім, мы не дамовіліся, але ёсць іншыя накірункі, дзе мы можам з вами размаўляць, і можа быць цікава. Пытанне энергетыкі, пытанне Арктыкі, пытанне расійскіх мінеральных рэсурсаў, выкапняў і іншае. Калі гэты месседж са Злучаных Штатаў прыйдзе, для Расіі гэта выдатна, гэта менавіта то, чаго Пуцін і чакае. Тады ён для сябе, напэўна, лічыць, калі амерыканцы сышлі, амерыканцы больш не дапамагаюць Украіне, не дапамагаюць еўрапейцаў, тых Украіну, еўрапейцаў я раней ці пазней, хутчэй ўсё ж такі раней дажму. Напэўна,
такого пункта гледжання ён прытрымліваецца. Калі ж амерыканская пазіцыя будзе іншай, мы не дамовіліся ва ўкраіне, значыць мы з вами ўвогуле не будзем больш супрацоўнічаць. Ну гэта для Пуціна сапраўды дрэнны варыянт. Ён там разлічвае на супрацоўніцтва з Трампам у розных галінах. Вось таму яны зараз і імкнуцца, напэўна, для сябе зразумець, як гэта зрабіць лепш за ўсё, каб захаваць гэтае супрацоўніцтва з Трампам, якое сапраўды дае Расіі пэўныя магчымасці, і адначасова не ісці па магчымасці на кампрамісы по пытанню Украіны. Але вось я ізноў жа я падкрэслю, для мяне асабіста гэта пытанне адкрытае, што азначае амерыканская формула мы выходзім з перамоўнага працэса. Ці гэта азначае, што мы больш не размаўляем з Расіяй, падтрымліваем Украіну, альбо гэта азначае, што мы ўвогуле сышлі з гэтай історыі, а далей неяк самі. Ну дык ізноў жа паўтаруся, другі варыянт, ён для Расіі у прынцыпе прымальны. Дарэчы, вось ва ўсёй гэтай зараз сітуацыі стамбульскай з выклікам Зеленскага, з заявамі Трампа, ці ёсць нейкая рэакцыя Китая? Вот што як там рэагуюць на ўсю гэтую сітуацыю? Учора ж было паведамленне, што нібыта кітайцы таксама падтрымліваюць гэтую гісторыю з 30-дзённым перамір'ем. Я думаю, што потым яны гэта аправерглі, але я думаю, што яны не супраць, каб гэтае перамір'е адбылося. Яны уважліва назіраюць. Яны могуць сябе гэта спакойна дазволіць, бо у іх ёсць пэўныя ўжо дамоўленасці з Трампам. То бок пытанне тарыфаў канчаткова не вырашаны, але там ёсць пазітыўныя зрухі для кампрамісу з кітайскага боку і з амерыканскага боку. То бок там ёсць пэўны аптымізм, што нейкім чынам яны дамовяцца. А ўжо пытанне Расіі, гэта яно для Китая не такое важнае. Китай бы не супраць, каб гэта вайна скончылася. Бо ізноў жа гэтая вайна, калі яна працягваецца, яна ўсё роўна мае перспектыву, яна небяспечная, яна можа стаць сусветнай вайной. Яна дрэнная для сусветнага гандля. І гэта ўсё, што Китаю не падабаецца. Таму кітайцы, я думаю, падтрымалі бы спыненне гэтай вайны, а на якіх умовах, думаю, што ім все роўна. Ці гэта каму там будуць нейкія тэрыторыі належаць, гэта для Китая хутчэй другаснае пытанне. У чым Китай не зацікаўлены, гэта ў тым, каб адбыўся дрейф Расійскай Федэрацыі у бок Злучаных Штатаў, каб там істотна палепшыліся стасункі і нават было наладзілася супрацоўніцтва, якое патэнцыйна, прынамсі, можа быць выклікам для Китая. Але пакуль гаворка не ідзе, і залежнасць Пуціна ад Китая настолькі велізарная, што ён наўрад ці сябе можа зрабіць нейкія такія крокі ў амерыканскім напрамку, не гаворачы ўжо пра тое, што ён, напэўна, гэтыя крокі зрабіць увогуле не жадае, бо Китаю ён давярае, ягоны вопыт супрацоўніцтва з Китаем ён куды іншы. Ён же ведае, што тое ж прыйдзе іншая амерыканская адміністрацыя і можа цалкам змяніцца амерыканская палітыка ў дачыненні да Расійскай Федэрацыі. А што тычыцца ўсіх гэтых расследаванняў супраць яго ордэраў на арышт, дык ніякай гаворкі пра тое, што каб яны былі ўвогуле адменены, не ідзе. Так што сітуацыя ў Пуціна, яна нават калі там будуць нейкія дамоўленасці, яна істотна не палепшыцца. Такой міжнароднай рэабілітацыі не будзе. Дарэчы, вось уся гэтая заявы там Пуціна спачатку паспрабуем перамовы, а потым, можа быць, выйдзем на спыненне агню, не задаволіла вось гэтых еўрапейскіх лідараў, якія прыязджалі ў Кіеў, прагучалі заявы пра тое, што мы настойваем на спыненне агню, выстаўляем там тэрміны. Ну і наколькі я разумею, тэрміны скончыліся вось ноччу, якая зараз мінула. І што? Как бы наколькі я гляжу паведамленні, Расія не спыняе як і абстрэлы, так і запускі шахедаў і ўсяго астатняга. Што далей? Якой рэакцыі чакаць Еўропы? Ці просто вот как бы сказалі і сказалі?
Я думаю, что наступным крокам будзе сказано, что мы пачынаем падрыхтоўваць новы моцны праект санкцыяў, і на гэтым, я думаю, што на гэтым этапе ўсё скончыцца. Астатняе будзе залежаць ад таго, як пройдуць перамовы, калі яны ўвогуле адбудуцца ў чацвер. І што тут будзе, дарэчы сказана, магчыма, што нават і рэакцыя будзе толькі ў чацвер пасля гэтых перамоваў. Бо еўрапейцы відавочна робяць стаўку на сумесныя санкцыі са злучанымі штатамі. Еўропа ўжо вельмі шмат зрабіла на санкцыйным накірунку, і тыя меры, якія яшчэ можна прыняць у адносінах да газа, нафты, ну яны таксама пашкодзяць і самім еўрапейцам. І тут яшчэ пытанне, наколькі гэта ўвогуле паўплывае на паводзіны Расійскай Федэрацыі. Ну можна ўвесці дадатковыя санкцыі на праект паўночны поток 2, пра што і гаворка ішла, Nord Stream 2. Ну зрабілі, ну добра. Гэта амерыканцам, напэўна, асабліва пакуль не спадабаецца, паколькі там відавочна ідуць нейкія перамовы паміж злучанымі штатамі і Расіяй наконт гэтага газаправоду. А з другога боку, ну а што тут Расіі? Ён тут усё роўна не выкарыстоўваецца. Так што наклалі санкцыі, не наклалі, пытанне такое. Зброі, ці можна вось тут раптам выйти істотна на істотна новы ўзровень, пытанне адкрытае. Ну ёсць пытанне таурусаў, можна паставіць гэтыя ракеты Таурус. Ну гэта выхад на якасна новы ўзровень падтрымкі Украіны. Але ці зменіць гэта радыкальным чынам становішча на фронте? Не зменіць. Так што магчымасці ў еўрапейцаў яны вельмі абмежаваныя. Галоўнае, што ёсць, гэта могуць зрабіць злучаныя штаты. Калі злучаныя штаты, напрыклад, увядуць тыя санкцыі, пра якія там ідзе гаворка, асабліва ў адносінах да краіны, у якія купляюць расійскую нафту, ну тады ў Расійскай Федэрацыі сапраўды могуць узнікнуць сур'ёзныя праблемы. Што тычыцца, ізноў жа паўтаруся, з санкцыямі, мне падаецца, будзе так. Будзе хутчэй за ўсё сёння альбо заўтра абвешчана пра тое, што мы пачалі рыхтаваць пакет санкцыяў, і будуць усе чакаць, што адбудзецца ў чацвер. А магчыма, і нават і гэта не абвесціць. Па прынцыпу, ну давайте пачакаем, што там будзе у чацвер, а ўжо потым будем вырашаць. Як вы лічыце, што стаіць насамрэч за словамі Мерца пра тое, што ён засакрэціць канкрэтныя пазіцыі ваеннай дапамогі, якая будзе аказвацца нямецчынай Украіне? Гэта такі крок, які можна інтэрпрэтаваць як заўгодна, у тым ліку як тое, што рыхтуецца пастаўка таурусаў. Гэта таксама магчыма. Але думаю, што першае, што хоча гэтым дасягнуць Мерц, гэта каб гэтая тэма, якая тычыцца перш за ўсё таурусаў, каб яна сышла з павесткі дня, каб гэта не абмяркоўвалася так шчыльна. Тут жа праблема заключаецца ў тым, з гэтай нямецкая дыскусія вакол таурусаў. Шольцу у часе яго канцлерства заўсёды закідалі, што ён не падтрымлівае Украіну належным чынам, бо ён не пастаўляе гэтыя ракеты. І нават у гэтым кантэксце яму казалі, што вось ён баіцца, што ў яго няма рашучасці. Такія непрыемныя, вельмі непрыемныя рэчы для Шольца ішлі. Што тычыцца Мерца, то тут сітуацыя іншая. У адрозненне ад Шольца, які быў заўсёды супраць пастаўкі гэтых ракет, Мерц гэта падтрымліваў, прычым неаднаразова станоўча выказваўся на гэты конт. Так што зараз жа таксама гэта раз-пораз бывае, што журналісты яго пытаюцца: гаспадар Мерц, ну вось будучы апазіцыйным палітыкам, вы крытыкавалі Шольца за тое, што ягоны ўрад не пасылае гэтыя ракеты. А што будзеце рабіць вы? Калі ўжо вы накіруеце таурус, тым больш вы бачыце, якая там зараз сітуацыя склалася ва Ўкраіне. І вось гэтая спроба сказаць: не, мы больш тут нічога разважаць на гэты конт не будзем, вы самі пабачыце, якая зброя і калі і куды прыйдзе, гэта спроба зняць гэтыя непрыемныя пытанні. Што тычыцца ў прынцыпе гэтых
ракет я бы пастаўку не выключаў. Відавочна, што з прыходам мерца да ўлады шанец Украіны гэтыя ракеты атрымаць павялічыўся. Гэта не значыцца, што гэта так будзе, але шанец відавочна павялічыўся. Ну і галоўнае пытанне, якое тут трэба ізноў жа ўлічваць, што гэта канкрэтна можна змяніць. На сімвалічным узроўню, канешне, можа змяніць, калі яны будуць выкарыстаны і знікне крымскі мост, што крымскі мост будзе знішчаны з дапамогай гэтых ракет. Але калі нават уявіць сябе, што гэта адбылося і Украіна знішчыла нейкім чынам крымскі мост, іх вырашыць гэта лёс гэтай вайны не вырашыць. Ну і на завяршэнне хацелася б яшчэ одну тэму закрануць. Тэма датычная ўсё ж таки спадзяванняў, неспадзяванняў, веры ў тое, што гэтыя перамовы, якія запланаваныя на 15 траўня ў Стамбуле, по выніку прынясуць мір увогуле ў рэгіён і ну і безумоўна Еўропе нешта там гарантуюць бяспеку нейкую. Чаму я пытаюся? С аднаго боку, конечно, такія спадзяванні ёсць, з другого боку Еўракамісар по пытаннях обороны Андрус Кубілюс заявіў в інтэрв'ю нашим коллегам украінскай правде, что мир ва Украине наблизіць войну России з Евросоюзом. Евросоюзу трэба рыхтавацца до гэтага. Ну і маўляў, что ў бліжэйшыя 3-5 гадоў у Европе можа пачацца новая война. Мы уже не один раз закраналі гэтую тэму. Вось гэтыя прогнозы ад розных экспертаў, пачынаючы ад военных гісторыкаў да вайскоўцаў, там міністраў обороны і гэтак далей. Але вось еўракамісар, гэта нешта мяняе у пазіцыі ўстаўленні Европы, еўрапейцаў, еўрапейскага грамадства да пытання вайны, падрыхтоўкі да вайны і гэтак далей. Ці вот як вы гэта ўсё ацэньваеце, як на гэта рэагуюць увогуле у еўрапейскім грамадстве і эстэблішменце? Зразумела, калі такія рэчы агучваюць, да яшчэ і еўракамісарам, гэта трапляе ў прэсу і гэта ў прэсе абмяркоўваецца. Але гісторыя тут не новая, як вы слушна адзначылі. Тут Кубілюс паўтарыў практычна тое, што ўжо даўно кажуць розныя эксперты, што можна прачытаць у дакументах выведкі, якія адкрыта публікуюцца, друкуюцца. Так што ў гэтым сэнсе нейкай сенсацыі няма. І нават тут можна дадаць, што тая тэза, якую агучваў нямецкі гісторык Зёнке Найцель пра магчымую ваенную аперацыю з тэрыторыі Беларусі падчас вучэнняў, ваенную аперацыю супраць Літвы, нават з захопам Вільні, што яна магчыма есць яе у верасні падчас гэтых вучэнняў. Гэта таксама ўсё разглядаецца, і гэта адзін з найгоршых сцэнарыяў, адзін з многіх, але найгоршы сцэнарый, з якога сыходзяць у Еўропе. Гэта не самы верагодны, канешне, сцэнарый, але пэўная верагоднасць зразумела прысутнічае. Я думаю, што мэта насамрэч у Кубілюса і ў Найцеля прыкладна аднолькавая. Каб гэтая тэма вайшла ў публічную прастору, каб людзі ў Еўропе зразумелі, у якой сітуацыі мы зараз знаходзімся, і да такіх пагрозаў ставіліся сур'ёзна. Гэта задача вельмі досыць простая, падрыхтаваць грамадства для найгоршага, што можа і не адбудзецца, і хацелася, каб яно не адбылася, але можа адбыцца. Тэарэтычная магчымасць існуе. У мяне няма упэўненасці ў тым, што гэта спрацоўвае. Зараз мяне нават няма упэўненасці, што у экспертных колах зразумела. У экспертных колах чакаюць, напружана чакаюць таго, што будзе ў чацвер, і ідуць разважанні на гэтай конах, гэта галоўная тэма. Тут усё зразумела. Але што тычыцца шырокіх колаў грамадства, звычайных людзей, так бы мовіць, якія асабліва і навінамі не цікавяцца, дык у мяне ёсць поўная ўпэўненасць, што яны нават не ведаюць, што там нейкая сустрэча запланавана на чацвер, што гэта такія магчымыя эпахальныя падзеі. Людзі прызвычаіліся да гэтай рэчаіснасці, прызвычаіліся да таго, што недзе там ва Ўкраіне ідзе вайна. Гэта дрэнна, гэта
вельмі дрэнна нават, але гэта ўсё ж таки далёка. Вось гэтае адчуванне таго, што вайна можа прыйсці і ў заходнюю Еўропу, гэтага адчування ў грамадстве няма. І людзі, на якія нават гэта чуюць і бачуць, як мне падаецца, яны імкнуцца гэтыя думкі, ну вельмі непрыемныя думкі ад сябе адагнаць і сказаць, ну гэта ўсё алармізм, ну гэта так, гэта несур'ёзна, не трэба да гэтага ставіцца, тым больш, што ну глядзіце, якая тут вайна, вось хутка лета будзе, пачнуцца вакацыі, людзі паедуць аддыхаць, людзі будуць адпачываць. Хто хоча ў такіх умовах разважаць і думаць пра тое, што магчыма хутка ў Еўропе будзе вайна. А верагоднасць, канешне, такая існуе, бо тыя дамоўленасці, якія могуць быць дасягнуты, вайну можна тэарэтычна гэтая вайна можа спыніцца, гарачая фаза вайны. Але ізноў жа, што будзе пасля гэтага? Ці Расія спыніць свае агрэсіўныя дзеянні? Ну, конечно, не спыніць. Мы будзем пасля, у нас была з 14 года гібридная вайна России супраць Украины з актыўнымі элементамі гібриднай вайны, з элементамі гарачай вайны, так бы мовіць, на Донбасе. У прыватнасці. Пасля гэтага расійская адкрытая Расія ўторглася ва Украіну, адкрытая вайна ў 22 годзе, а пасля таго, як будзе заключена нават нейкае перамір'е, дамова, ўсё што загодна, калі гэта ўвогуле адбудзецца, у нас будзе іншая вайна, ну гібридная вайна. Так што уявіць сябе, што раптам усё спыніцца і будзе там сяброўства, супрацоўніцтва і іншае, не будзе гэтага. Рэчаіснасць такая, што ва ўмовах гібриднай вайны у прыватнасці нам яшчэ існаваць. Дзякуй вялікі, хоць, канешне, прагноз не абнадзейвае. Тым не менш, нам не трэба заплюшчваць вочы на тую рэальнасць, якая існуе вакол нас і ў якой мы існуем. Дзякуй вялікі за ваш аналіз. Я нагадаю, што з намі ў штотыднёвым эфіры быў палітычны аглядальнік, гісторык Александр Фридман. Дзякуй вялікі, спадар Александр. Ну і на развітанне яшчэ раз нагадываю ўсім, подписывайтеся на телеграм-канал спадара Александра Фридмана, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады і наш новый YouTube канал Навокал, ставьте свои падабайки, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна, і падтрымлівайте нас і тыя зборы, тыя ініцыятывы, якія мы лічым вельмі важныя. Магчыма, вы з намі пагоіцеся і падтрымаеце іх, яны ёсць у нас у апісанні да гэтага стрыма. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Сябры, праект Беларусь Tomorrow яднае прадукцыю шматлікіх беларускіх медыа, і яго ўжо можна глядзець са спадарожніка. Як гэта зрабіць, шукайце ў апісанні да нашага відэа.